Пам-пам-пам. Відзік. На гэтым тыдні мы мелі шчасце паглядзець на тое, якое будучае для відэагульняў рыхтуе кампанія NVIDIA. Яна анансавала тэхналогію DLSS 5. У геймераў па ўсім свеце падарваліся пердакі, я быў сярод іх і назіраў гэтую разгортванне гэтай драмы ў першых шэрагах. Так, калі коротка, даволі аўтарытэтныя спецыялісты з рэсурса Digital Foundry, якія займаюцца вывучэннем відэагульнявой індустрыі з такого тэхналагічнага больш боку, патрапілі на закрытае мерапрыемства NVIDIA ў рамках канферэнцыі GTC 2026, дзе кампанія дэманстравала, як з дапамогай генератыўных нейрасетак яна збіраецца зрабіць нашыя відэагульні лепшымі. Добрая мэта. Збіраюцца дадаць фотарэалістычнае асвятленне, якое цалкам зменіць выгляд відэагульняў, зробіць іх як бы рэальнымі, дарослымі. Журналістам Digital Foundry показалі ўжывую, як на двух відэакартках RTX 5090 у рэальным часе паляпшаецца знешні выгляд гульняў, а твары персанажаў пачынаюць выглядаць зусім па-новаму. Нечакана зусім па-новаму. На адной відэакартцы ідзе непасрэдна сама гульня, а другая відэакартка адказная непасрэдна за працу DLSS 5. 5090, нагадаю, гэта такія самыя дарагія і самыя прадукцыйныя відэакарткі у спажывецкім сегменце, які існуе. Каштуюць яны, пэўна, ўжо некалькі тысяч долараў, дакладна не ведаю колькі. NVIDIA кажа, што нібыта да восені 2026 гэтага года, калі і мусіць адбыцца рэліз DLSS 5, гэта тэхналогія будзе працаваць ужо на ўсяго адной картцы RTX 50 серыі, невядома толькі якой. Ну, насамрэч, добра, халера з ім з гэтымі тэхнічнымі спажывецкімі складанасцямі, але чаму у пераважнай большасці і геймераў ад гэтай дэманстрацыі палыхнула крыху ніжэй спіны. Журналісты і NVIDIA сцвярджалі, што нібыта арыгінальная геаметрыя гульні, арыгінальныя матэрыялы, тэкстуры ніякім чынам не змяняюцца, а тэхналогія толькі радыкальна мадэрнізуе святло на відарысе. Нібыта нейрасетка разумее семантыку сцэны і прымяняе фотарэалістычныя светлавыя эфекты да скуры, вады, валасоў, металу. І ад гульнявога рухавіка лічыць, што патрэбная толькі інфармацыя пра колер і нейкія вектары руху, каб DLSS 5 магла захаваць аднастайнасць асвятлення паміж кадрамі. Падкрэслю гэта яшчэ раз, бо гэта важна. Сцвярджалася, што геаметрыя, давайте спынімся якраз таки на гэтым кадры, гэта будзе вельмі паказальна, што геаметрыя, тэкстуры ніякім чынам не змяняліся, толькі накладваўся фотарэалістычны эфект асвятлення. Ніякіх новых геаметрый, ніякай новай тэкстуры, тое самае, але выглядае як відарыс з наступнага пакалення відэакартак, да прыкладу. Digital Foundry бачылі гэта прыклад гэтай працы, гэтай тэхналогіі на такіх гульнях, як Starfield, на Hogwarts Legacy, Assassin's Creed Shadows, Resident Evil Requiem і Oblivion Remastered. І вось вы на сваіх экранах бачыце некаторыя з гэтых дэманстрацый. Журналісты, мякка кажучы, былі ў захапленні. І толькі мімаходзь заўважылі, што гэтая тэхналогія і тое, што вы бачыце на сваіх экранах, насамрэч можа выклікаць неадназначную рэакцыю ў суполцы геймераў. Але яны памыліліся, таму што рэакцыя насамрэч была проста бамбічна неадназначная. Як я ўжо пісаў у сваім тэлеграм-канале, спасылка дзесьці ў каментарах на яго, гэта ўсё гучала тое, што нам расказвалі, і тое, што мы па факце бачылі, гэта ўсё гучала насамрэч як крыху нейкая хлусня. Калі уважліва прыгледзецца да тых прома-карцінак, што нам паказалі, то бачна, што і губы вось у гэтага персонажа Грейс з Resident Evil Requiem і крыху вочы становяцца нейкімі не такімі. І агулам персонаж да сябе зусім не падобны. Цалкам зусім не падобны, прытым яшчэ нейкі такі макіяж больш заўважны, моцны, і тон скуры змяніўся, і, як я ўжо кажу, гэтыя вусны
павялічваліся. Выглядае так, нібыта яна апрацаваная інстаграм-фільтрам. Іншыя вочы, іншыя вусны і бімбавусны, макіяж, як я ўжо сказаў, больш нейкі такі крыклівы, больш такі выразны. Старфілд гэта агулам насамрэч смех. Персонажы выглядаюць так, нібыта іх асвятлялі нейкім сцэнічным пражэктарам. Ну, скажем, будзем шчырамі, у Старфілд першапачаткова персонажы выглядаюць не вельмі сучасна зроблена, і ўся гульня такая. І агулам да тэхналагічнага выканання гульні ёсць пытанне, таму што яна зроблена на вельмі старым рухавіку гульнявым. Але вось вы, пэўна, зараз мусіце гэта бачыць. Не магу павялічыць, на жаль. Але выглядаюць так, нібыта, як я ўжо казаў, іх асвятляюць пражэктарам. Хоць яны там могуць стаяць у нейкім цёмным пакоі ці пад сонцам, пад нейкай ценню. Вось у гэтага персонажа агулам нейкае вар'яцтва са светам, таму што, як вы бачыце, на яго твары просто знікла цень ад казырка яго. Сонца свеціць на казырок яго гэтай кепкі, а цені няма. Мы выразна бачым яго асветлены твар з гэтымі бліскучымі рысамі апрацоўкі штучным інтэлектам. І агулам ён выглядае, па праўдзе кажучы, як нейкі трансвестит. Нібыта яго тут так добренька б'юці-фільтрам з інстаграма абрабілі, таму што і нейкія чырвоныя шчочкі з'явіліся, і вусны такія больш надзьмутыя, больш чырвоныя, нейкія больш выразна бачна яго вейкі за кошт таго, што адсутнічае цень. І агулам ён стаў нейкі сексуалізаваны, калі так можна сказаць. Я не ведаю, як гэта правільна. Выглядае як нейкая херня, на мой густ. І няўжо адное толькі асвятленне можа вось так кардынальна мяняць успрыманне ад персонажа, як гэта сцвярджаў Хуанг, Джейсон Хуанг, анансуючы гэтую тэхналогію. Тоду Говарду, кіраўніку Bethesda, гэта агулам спадабалася, стваральніку Старфілда. Ён сказаў, калі мы запусцілі DLSS 5 у Старфілд, гульня проста ажыла. Добра, тот, мы табе, зразумела ж, верым. Гульня, якую ты рабіў 6 гадоў, нарэшце ажыла, дзякуючы нейрафільтру NVIDIA. І зразумела, што ў мяне ўзнікае пытанне, ці адное толькі асвятленне насамрэч мяняе DLSS 5? Дженсен Хуанг, стваральнік і гендырэктар NVIDIA, запэўнівае, што так і ёсць. А крытыкі памыляюцца, калі кажуць, што гэта проста нейрасеткавы б'юці-фікатар. Падчас сесіі пытанняў і адказаў на штогадовай канферэнцыі кампаніі журналіст Томс Хердвер спытаў Хуанга аб крытыцы, якая развярнулася ў сеціве вакол тэхналогіі DLSS 5 пасля яе анонсу, і Хуанг адказаў: ну, па-першае, зразумела, што ён адказаў, што ўсе мы не правы. І ўсе крытыкі абсалютна памыляюцца. Прычына гэтага ў тым, што, як я вельмі уважліў патлумачыў, гэта кажа Хуанг, DLSS 5 злучае кіравальнасць геаметрыяй і тэкстурамі і ўсім, што тычыцца гульні, з генератыўным штучным інтэлектам. Распрацоўшчыкі змогуць дакладна наладжваць генератыўную мадэль, каб вынік адпавядаў іх творчаму бачанню. І што DLSS 5 не мяняе мастацкі кантроль. Гэта не постапрацоўка, гэта не постапрацоўка на ўзроўні кадра, гэта генератыўнае кіраванне на ўзроўні геаметрыі. Вось як. Яшчэ адное важнае выказванне, якое неабходна запомніць, што гэта не постапрацоўка, а генерацыя на ўзроўні геаметрыі. Потым у лісце да тэхнаблогера Дэніела Оуэна, дзесьці ён у мяне вось тут прыхаваны. Дык вось, прадстаўнік NVIDIA прама пісаў у гэтым пісьме, каб патлумачыць блогеру, паглядзеўшы яго відосы, што ж насамрэч, чым насамрэч з'яўляецца DLSS 5. І ён там напісаў, што тэхналогія разумее і паляпшае PBR уласцівасці матэрыялаў,
рэканструюе асвятленне і захоўвае мастацкую задуму распрацоўшчыкаў. Для тых, хто не ў тэме, што такое PBR, это Physical Based Rendering, гэта такая сістэма, пры якой мастак задае фізічныя ўласцівасці кожнай паверхні ў гульні, якую ён стварае, наколькі яна металічная, наколькі шурпатая, як сімулюецца на ёй рэльеф, і рухавік з гэтых даных сам разлічвае, як святло будзе з гэтай паверхняй узаемадзейнічаць пры любым асвятленні, якое ў гульні з'явіцца. Калі NVIDIA кажа, што DLSS 5 паляпшае PBR уласцівасці, гучыць так, быццам тэхналогія чытае гэтыя значэнні прама з рухавіка гульні. Інфармацыю пра геаметрыю, матэрыялы, тэкстуру і ўжо на аснове ўсяго гэтага будуе больш рэалістычны відарыс. Гучыць круто, правда? Гучыць як сапраўды нейкі новы падыход. І хоць гучыць круто, яно гучыць да той пары, пакуль нехта проста не спытае напрамую і атрымае адказ, як чаго б NVIDIA, пэўна, не хацела, адказ якога б NVIDIA, пэўна, не хацела аддаваць. Той жа блогер Дэніэл Оуэн, вось яго вы бачыце на экранах, ён вырашыў спытаць у прадстаўніка NVIDIA напрамую, колькі уваходных даных DLSS 5 насамрэч бярэ для стварэння свайго палепшанага відарыса. І адказ такі: 1 2D кадр і вектары руху. Усё. Гэта літаральна значыць наступнае. DLSS 5 бярэ скрыншот, літаральна скрыншот вашай гульні і праганяе яго праз генератыўную нейрасетку, якая вырашае, як гэта павінна выглядаць больш рэалістычна. Ніякага чытання геаметрыі, ніякага разумення тэкстур, ніякіх PBR уласцівасцяў не счытваецца, усё толькі паводле вось гэтага 2D малюнка, які мы з вами таксама бачым сваімі вачыма. Гэта уласны адказ NVIDIA, і гэта звычайная генерацыя відарыса image to image. Мільярд такіх мадэлек насамрэч існуе ў інтэрнэце, якія і дадаюць той самы паказальны, які ні з чым немагчыма зблытаць нейрасеткавы бляск на тварах. DLSS 5 проста глядзіць на карцінку і здагадваецца, не чытае, ніякім чынам не ведае, яна здагадваецца, як і ўсе іншыя нейрасеткі. І маркетынгавы тэкст пра тое, што PBR уласцівасці там мы ведаем, насамрэч гэта проста прыгожы спосаб сказаць, што мы навучылі нейрасетку распазнаваць, дзе метал, а дзе скура. Якія там насамрэч уласцівасці, яна не ведае. Самае цікавае — гэта пытанне мастацкай задумы. Вось тут дзесьці ёсць супер кадр, які і вы можете пабачыць на сваіх экранах, калі глядзіце відэаверсію. Блогер заўважыў, што ў адным з дэма персанаж у Starfield пасля DLSS 5 апрацоўкі набыў валасы там, дзе іх раней не было. Гэта выразна бачана, абведзена чырвоным кружком на экране. У Resident Evil Requiem, як мы ўжо маглі бачыць, персанаж Грэйс, дзяўчына з цяжкай траўмай, якая ідзе на месца забойства сваёй маці, пасля апрацоўкі DLSS 5 пачала выглядаць так, быццам яна ідзе на спатканне. З'явіўся макіяж, які ў арыгінале не быў прадбачаны. І паўстае зразумела ж пытанне: а ці могуць распрацоўшчыкі насамрэч гэта выправіць? Распрацоўшчыкі гульні, не нейрасеткі. Ці могуць яны сказаць нейрасетцы: не трэба гэтага макіяжу, яна не ў такой сітуацыі, каб ёй маляваць вусны. Адказ NVIDIA такі: распрацоўшчыкі маюць доступ да інтэнсіўнасці, маюць доступ да колеравай карэкцыі і маюць доступ да маскавання зон. Гэта ўсё. Ці ёсць магчымасць прыбраць гэты канкрэтны макіяж? Не, такой магчымасці няма. Выдаліць дамаляваныя валасы вось у гэтага персанажа? Не, такой магчымасці таксама не існуе. Паўплываць на тое, як нейрасетка інтэрпрэтуе гэтага персанажа, фактычна таксама нельга. Можна толькі прыцішыць эфект, яго празрыстасць павялічыць, або выключыць яго цалкам. NVIDIA кажа, што бачыць DLSS 5 як інструмент для рэалізацыі мастацкай задумы, але інструмент,
які перамалёўвае персанажаў паводле уласных меркаванняў, гэта не зусім тое, што мастакі называюць мастацкім кантролем. І таму мы вяртаемся да тых двух сцвярджэнняў, што я прасіў вас запомніць. Першае, геаметрыя і тэкстуры не змяняюцца, мяняецца толькі асвятленне. Другое, гэта не постапрацоўка, а генерацыя на ўзроўні і геаметрыі. І па Грэйс, і па зменах у іншых персанажах відаць, што справа далёка не толькі ў асвятленні, далёка не толькі ў асвятленні. Першае сцвярджэнне гэта поўная і шчырая хлусня. Насамрэч нейрасетка, магчыма, тэхнічна яна не мяняе геаметрыю і тэкстуры, але яна падмяняе сабой сваім выразам, сваім відарысам, падмяняе тое, што ты рэальна мог бы пабачыць. Яна дадае нейкія б'юціфікатары, якія ты можаш пабачыць, і гэта насамрэч магчыма вельмі дзіўная такая акрабатыка на членах, калі ты імі так і спрабуеш нас усіх падмануць у тым, калі мы сваімі вачыма бачым, што насамрэч гэта працуе не так, як Джэнсен Хуанг гэта ўсё описывая. Другое сцвярджэнне пра тое, што гэта не постапрацоўка, а генерацыя на ўзроўні геаметрыі, што таксама казаў Хуанг. Гэта таксама хлусня. Па выніку нейрасетка у DLSS 5 па сутнасці проста бярэ скрыншот гульні і апрацоўвае яго, як і любы іншы нейрасеткавы фільтр, у тым жа Інстаграме. І ў працэсе яшчэ можа штосьці непатрэбнае дамаляваць, над чым у мастакоў няма ніякага кантролю агулам. Гульня гэта ў першую чаргу я лічу мастацтва, не гульні Ubisoft, ну хаця і таксама там пэўна ёсць нейкае мастацтва. І кожная дэталь у гульні гэта рашэнне мастака, рашэнне тварца. Як павінна выглядаць скура персанажа, як падае святло, які настрой стварае агулам гэтая сцэна. І калі нейрасетка гэта пераспісвае, яна, ну, гэта цяжка назваць паляпшэннем. Калі толькі тэхнічна падыходзіць да гэтага, магчыма, але і тое, што я вось зараз бачу на экране, я не магу гэта назваць паляпшэннем. Святло мяняецца і ўсё выбельваецца. Гэта для мяне гэта не выглядае лепш. Нейрасетка па сутнасці замяняе такое аўтарскае рашэнне сваім, накладвае сваё рашэнне паверх рашэння аўтара без дазволу гэтага аўтара. Як апынулася, Nvidia круціла свае тэсты на Грэйс і новым рэзідэнце без нейкага ўзгаднення з распрацоўшчыкамі непасрэднымі. І калі паглядзець на прыклады, якія Nvidia сама абрала для дэма, то там можна заўважыць, напрыклад, Hogwarts Legacy тут дзесьці будзе побач, не будзе. Напрыклад, там карацей ёсць 15-гадовы вучань Хогвартса, які пасля ўжывання DLSS 5 выглядае як дарослы акцёр нейкай мыльнай оперы, які робіць выгляд, што ён падлетак. Ужо старая прафесарка Хогвартса стала выглядаць яшчэ старэй, дзякуючы гэтай тэхналогіі, дзесьці яна ў мяне была. Ну вось, дарэчы, і гэты актор у мяне ёсць, які выглядае пастарэўшым. І гэтая мадам, усе яе вось гэтыя складачкі, усе маршчыначкі, барозны на яе твары відаць, яна выглядае, мне падаецца, горш, чым злева. Фотарэалістычней, магчыма, але горш. Мы за чым гонімся? За паляпшэннем ці за фотарэалізмам? І ці патрэбен ён настолькі вялікі фотарэалізм у відэагульнях? Карацей, дзесьці тут быў яшчэ пра Assassin's Shadows, даволі смешны прыклад, таму што гульня завецца Assassin's Creed Shadows, а з яе DLSS 5 прыбірае цені. Ну, такі вось кантраст яго. Вырашыў, што цені не патрэбныя. Давайте іх прыбяром. Хай усё будзе добра бачна. І калі прыгледзець, ну гэта проста нейкі жах. Хто гэта зацвярджаў, каму гэта магло спадабацца? Для мяне ва ўсіх гэтых прыкладах вынік выглядае горш за арыгінал. Некія вар'яцкія кантрасты, некі нейрасеткавы бляск на тварах, выбеленыя тэкстуры асяроддзя. Яно ж не выглядае лепш, ці я здурэў і чагосьці не разумею у гэтым
новым дзіўным свеце. NVIDIA ўзяла такую тэхналогію, якая накіравана на фотарэалізм і прымяніла яе да гульняў, якія людзі ўжо ведаюць, якія людзі ўжо любяць, з персанажамі, да якіх яны прывыклі. І гэта ўсё роўна, як прыйсці да кагосьці дадому і сказаць: у вас тут усё дрэнна выглядае, давайте я ўсё перараблю і кувалдай разнесці ўсё нахер. Вось наколькі моцна яны адарваліся ад калісьці сваёй асноўнай аўдыторыі геймераў, наколькі нас яны перасталі разумець. У гэтай слепаты NVIDIA ёсць структурная прычына, зразумела ж. Кампанія сёння гэта кампанія на 5 трыльёнаў долараў, кампанія, якая ў першую чаргу AI, нейрасеткавая. Іх нейрасеткавы бізнес, які прадае чыпы для дата-цэнтраў, ужо большы за гульнявы, шмат разоў. Геймеры гэта ўжо далёка не галоўная іх аўдыторыя. Галоўная аўдыторыя у іх цяпер гэта інвестары, якім трэба бачыць, як NVIDIA захоўвае свае пазіцыі ў штучным інтэлекце на ўсіх франтах, уключаючы у тым ліку відэагульні. І вось DLSS 5 гэта не столькі прадукт для геймераў, колькі дэманстрацыя інвестарам. Мы штучную інтэлекту будавалі нават у гульнях, і ён цяпер завязаны выключна на нас будзе. Вось гэты рынок таксама цалкам будзе падпарадкоўвацца нам. Без нейрасетак бадай што ўжо нікуды. І, дарэчы, Хуанг там зноўку ляпае сваёй ляпалкай, даказвае гэтыя мае словы. Ён, як сапраўдны наркадылер, заявіў, што калі інжынер коштам 500 тысяч долараў у год не спажыў токенаў на суму не менш за 250 тысяч долараў, я буду моцна ўстрывожаны. Гэта нічым не адрозніваецца ад дызайнера чыпаў, які кажа: я просто буду выкарыстоўваць паперу і аловак. Я не думаю, што мне спатрэбяцца якія-небудзь інструменты CAD. І агулам чаго яшчэ чакаць ад чалавека, які ў час залатой ліхарадкі адзіны мае ліцэнзію на продаж рыдлёвак для гэтай залатой ліхарадкі. Таму гучыць непрыемна, але як ёсць, бліжэйшым часам, пэўна, калі мы з вами з гэтым не будзем змагацца, нейрасеткі, спадзяюся, што не ў такім відзе, выглядзе, як яны зараз, але з'явяцца у відэагульнях, у нейрарендерынгу для відэагульняў, і пэўна буду ўсё выглядаць вось так аднолькава, вось так перасвечана, перабляскана. Усе гэта б'юці-фільтры ў інстаграме, усе гульні стануць падобныя адна на адной. Калі у нас не будзе магчымасць гэтую опцыю агулам адключаць на нашых відэакартках, на нашых камп'ютарах, нават калі распрацоўшчыкі яе змогуць прымусова нейкім чынам уключыць, было б цудоўна, каб мы ад гэтага маглі пазбавіцца. Таму што тое, у якім выглядзе гэта прэзентавана зараз, гэта цалкам антычалавечна. Божанька нас усіх за гэта пакарае. Вось, першым працягнем хачу падзякаваць за падтрымку спонсараў маёй працы. Спярша зразумела ж магнатаў, што данацяць больш за ўсё, хоць і не мусяць гэтага рабіць, і каго я абяцаў узгадваць асабіста голасам. Пакуль што толькі голасам, голыя стрымы яшчэ адбудуцца не хутка. Мова.хау, Дмітрый Суднік, Хімік 94, Алексей Гуляў, Алесь, Алексей, Евген Барановскі, ВНТ ID, Мармоль, Іван Янчук, Вожык, Георгій Пугачоў, Алексей Адамович, Сергей Мухін, Александр Титкоў, Алесь Кароза, а таксама ўсіх іншых беларусаў, што гатовыя падтрымліваць беларускі контент на Патрэоне. Шчыра вам усім дзякую, вы спансіруеце стварэнне гэтага контенту. І далей таксама крыху уже больш тэхналагічная такая навіначка. Я не магу пакінуць у спакоі ўсё, што адбываецца з MacBook Neo. Мне цікава, што сабой прадстаўляе па выніку гэты дэвайс. Водгукі на яго, ў прынцыпе, добрыя. І вось цікава, што ён сам па сабе незвычайны не толькі тым, што гэта такі найбардзей бюджэтны ноутбук, які выпускала Apple, але гэта таксама
ноутбук, з якога зараз ноутбук Apple, з якога зараз можна звычайнай отвёрткай выкруціць і замяніць батарэю без клею, без малітваў і просто ўзяць отвёртку, і ты ўжо не злачынца нейкі, а сапраўдны рамонтнік. Хлопцы з iFixit, гэта такі сайт, які разбірае прылады і ставіць ім адзнакі за рамонтаздольнасць, яны ўзяліся за ноутбук Neo і паставілі яму 6 балаў з 10. Няшмат, разумею, але для MacBook гэта насамрэч рэкорд. Апошні раз MacBook атрымоўваў такую высокую адзнаку дзесьці ў 2012 годзе, калі на вяршыні чартаў яшчэ была песня Gangnam Style. На хвіліначку, я сам у шоку ад свайго ўзросту, 14 гадоў таму гэта было. Жах. Дык вось, хлопцы з iFixit, яны адкрылі крышку, адкруцілі 8 спецыяльных шрубак, такія зорачкі, якія Apple прыдумала, каб ты не мог, зразумела ж, самастойна гэта ўсё адкруціць звычайнай адкруткай, адвёрткай, і крышку знялі рукамі, там не патрэбна была ніякага фена, ніякіх зацэпак, не трэба было паўгадзіны на Ютубе з ролікам, як адкрыць MacBook, не пашкодзіўшы яго і яшчэ сябе ў працэсе. Унутры апытнулася, што нечаканая сітуацыя агулам, асабліва для Apple. Кампаненты размешчаныя разумна. Батарэя сперадзі, парты побач, трэкпарт, да якога рукой дацягнуцца. У iFixit гэта называюць такім плоскае дрэва разборкі. Калі не трэба даставаць 10 нейкіх дэталяў, каб дабрацца да 11. Вось тут на гэтых выявах злева гэта добрае дрэва, справа гэта кепскае дрэва разборкі. Вось, сапраўдная зорка шоу, гэта зразумела ж батарэя. Апошнія гады Apple, вось яна на вашых экранах, Apple апошнія гады клеіла батарэі ў MacBook так, быццам рыхтавалася да ядзернай зімы. Спецыяльныя клейкія палоскі, якія трэба было цягнуць з асцярожнасцю сапёра, аднак калі адна разарвалася, усё, даставай растваральнік, асцярожна адціскай напоўненую электрычнасцю літыевую батарэйку і маліся. Гэта быў не рамонт, гэта быў квест на выжыванне сапёрнага ўзроўня, таму што нават гэтыя хлопцы за iFixit казалі, што не кожны з іх спецыялістаў браўся за тое, каб зняць гэтую батарэйку. Вось на сваім экране вы бачыце, як гэта прыкладна выглядала раней. Ну і зараз выглядае ў больш дарагіх, зразумела ж, мадэлях. І цяпер ўсё трымаецца на 18, зразумела ж, даволі шмат шрубках. Гэта многа шрубак, гэта многа, але ёсць у гэтым сэнс, таму што вось гэты падносік з батарэяй, ён яшчэ і умацоўвае корпус пад клавіатурай. Адразу і рамонт спрашчаецца, і канструкцыя, зразумела ж, трымаецца лепш. Ёсць, зразумела ж, і добрыя навіны з праграмнага боку, але каб зразумець, чаму яны такія агулам добрыя, трэба разумець, як было раней. Гадамі Apple і іншыя вытворцы выкарыстоўвалі тэхніку пад назвай parts pairing, гэта такое спарванне дэталяў. Унутры кожнай замяняльнай часткі батарэі, экрана, кнопкі сядзіць такі маленькі мікравахцёр, які ведае, да якога канкрэтнага тэлефона або ноутбука дэталь прыпісана. Замяніў гэтую дэталь нават арыгінальнай дэталлю ад іншай Apple прылады, і гаджет пачынае паказваць розныя табе папярэджанні, што гэта несанкцыянаваная дэталь, што гэта незнаёмая батарэя, што не атрымалася праверыць гэтую дэталь. І нібыта ты украў уласную прыладу, нібыта ты вораг, а не ўладальнік вось гэтай сваёй прылады. Гэта не была такая тэхнічная неабходнасць, гэта была палітыка прыватных вытворцаў. Каб вы куплялі толькі арыгінальныя дэталі, толькі ад ліцэнзаваных майстэрняў, зразумела ж, зусім несумленнай цане. І iFixit
і арганізацыі за правы спажыўцоў гадамі білі ў гэты набат, бо парт-спэрінг ператваралася ў такі інструмент кантролю, прымушала людзей ісці ў афіцыйны сервіс, плаціць, зразумела ж, афіцыйныя цэны, купляць новы тэлефон замест таго, каб проста адрамантаваць свой стары. Проста і танна. Адрамантаваць можна было проста, але гэта было зусім не танна. Штосьці падобнае я ўжо апісваў, калі расказваў вам пра ідэю core-дактараў, аўтара тэрміна дзермавізацыя у відзіку за нумарам 65 пра выкраданне мадуры і постамерыканскі інтэрнэт. Дык вось, у 24 годзе у штаце Арэгон у ЗША, зразумела ж, прыняты закон, які прама і канкрэтна забараніў гэты парт-спэрінг. Прытом, як замяніў яго як бар'ер для рамонту. Гэта быў першы такі закон у свеце, і Apple, якая да гэтага актыўна лабіравала супраць права на рамонт, была вымушаная рэагаваць. У адказ яны выпусцілі Repair Assistant. Гэта такая праграма, якая дазваляе самастойна адкалібраваць новую дэталь пасля яе замены ў сваёй прыладзе. Спачатку для iPhone такое зрабілі, а ў верасні 25 года для MacBookаў з аперацыйнай сістэмай на macOS Tahoe. Як гэта агулам працуе? Ты замяняеш, скажам, батарэю або экран, запускаеш гэты Repair Assistant, ён выходзіць у сетку, звяртаецца да сервераў Apple, правярае дэталь, праводзіць нейкае калібраванне і ўсё на гэтым. Ніякіх папярэджанняў, ніякіх абмежаванняў. Супрацоўнікі iFixit нават два сэнсары Touch ID перанеслі між двума MacBook'амі Neo, і гэта атрымалася зрабіць без нейкіх праблемаў. Гэта нармальна, так насамрэч і мусіць быць, але тое, што гэта падаецца нам як нейкае дасягненне, многа гаворыць агулам пра тое, наколькі кепска ўсё было раней. Але адна заганка яшчэ засталася, гэта такі Activation Lock. Калі MacBook ці iPhone прывязаны да чыйго-небудзь iCloud аккаунта, а той чалавек недасяжны або проста не выйшаў з прылады, рэфарбішеры, тыя, хто займаецца аднаўленнем і перапродажам прыладаў, маюць горы такіх вось якасных макбукаў, якімі насамрэч нельга карыстацца. Гэта можа быць нейкая працоўная апаратура кампаніі пад MDM замком. І iFixit напірае на тое, каб Apple нарэшце вырашыла гэтую праблему, але пакуль ніякага руху няма. З аднаго боку гэта праблема, з іншага боку такім жа чынам можна будзе потым крадзеныя нейкія прылады скідваць гэты Activation Lock, і гэта насамрэч для бандзюгаў усялякіх залатая будзе жыла. Вось, калі ж вяртацца да MacBook Neo, то зразумела ж ёсць у ім і кампрамісы, тут ж без іх, тут чып ад iPhone A18 Pro, той самы, што і у iPhone 16 Pro. Аператыўная памяць усяго на 8 гигабайт запаяная, сховішча 256 або 512 гигабайт таксама назаўжды, іх ужо ты ніякім чынам не заменіш. Які ноутбук купіў, з тым і жывеш да канца яго дзён. Гэта не навіна для макбукаў, але заўсёды балюча пра гэта нагадваць. Трэкпад тут у адрозненні ад большасці іншых мадэляў, ён механічны. Першы раз механічны трэкпад у макбуках з 2015 года. Яны ўпершыню Apple адмовіліся ад сваёй фірмовай тэхналогіі Force Touch. Звычайны такі механічны трэкпад, па сутнасці гэта такая кнопка, ты ціснеш на ніжні край панелі, і яна фізічна апускаецца ўніз, замыкаючы кантакт пад сабой. Чаму Apple агулам вярнулася да механічнага? У Neo хутчэй за ўсё праз кошт. Taptic Engine, які працуе ва ўсіх крутых тачпадах, трэкпадах, ён складаны і дарагі, а механічны трэкпад, наадварот, надзейны, танны, зразумелы. Зразумела, страчваецца той форс-клік, гэта адчуванне форс-кліка, гэтая магія, але для школьнага ноутбука за $500 цалкам разумны кампраміс. Apple агулам з гэтым ноутбукам цэліцца у, зразумела ж, такі
адукацыйны рынок, $500 для школ, $600 для ўсіх астатніх. Хромбукі ў Штатах цяпер займаюць 93% амерыканскіх школ, рынку амерыканскіх школ, і рамонтаздольнасць там у школах гэта рэальны аргумент для IT-аддзелаў, якія закупаюць, праводзяць закупкі гэтых дэвайсаў. І тут зразумела, што мы падыходзім да галоўнай думкі, якую я хачу пакінуць для вас гэтым усім расповедам, гэтым маналогам і гэтым прыкладам агулам. Хачу, каб вы яе з усяго гэтага запомнілі. У першую чаргу усё гэта батарэя на шрубах, Repair Assistant, адкрытая дакументацыя па тым, як гэта ўсё працуе, адбылося не таму, што Apple раптам прачнулася і вырашыла ад сёння стаць добрай. Адбылося гэта таму, што рэгулятары пачалі іх прымушаць. Арэгонскі закон 24 года гэта быў пачатак, але ёсць яшчэ Еўрапейскі саюз, ён ідзе далей і шырэй, да сярэдзіны 27 года у ЕС будзе патрабаванне, каб батарэі ва ўсіх партатыўных прыладах, якія прадаюцца ў Еўропе, можна было усіх у іх замяніць самастойна гэтую батарэю. Карыстальнікам замяніць без нейкага афіцыйнага сервісу. Гэта не рэкамендацыя, гэта будзе такі жорсткі рэгуляторны патрабаванне. І MacBook Neo з яго прыкручанай батарэяй выглядае вельмі падобна то, як Apple, пэўна, рыхтуецца да гэтага дэдлайну загадзя, тэстуючы рашэнне на самай таннай сваёй мадэлі. Ёсць у гэтым нешта гаркаватае. Права на рамонт — гэта па сутнасці права карыстацца рэчамі, якія ты купіў, распараджацца імі, не залежыць ад вытворцы, які вырашае, дзе і за колькі грошай ты можаш адрамантаваць уласны тэлефон ці уласны ноутбук. І гэта не радыкальная ідэя, але без такога заканадаўчага ціску буйныя вытворцы і Apple сярод гэтых вытворцаў нават часацца б не сталі, каб пайсці насустрач сваім карыстальнікам. Прыгожа б гаварылі пра экалогію, якія мы сталі зялёныя, карбон-фры, і тым часам клеілі б далей батарэі яшчэ мацней да корпусаў макбукаў, што вы не маглі б самастойна іх замяніць і тым самым не патраціць яшчэ якую значную кучку грошай. Так што дзякуй Арэгону, дзякуй Еўропе, дзякуй iFixit, якія 10 гадоў ператваралі кожную разборку Apple прылады ў такую міні-палітычную акцыю, што прыводзіць, што дае свае нейкія пазітыўныя насамрэч вынікі. Вось, цяпер перайдзем да гульнявых навінаў, што ў мяне там для вас захавалася. А наступныя навіны насамрэч не вельмі добрыя для нас, як для геймераў, і агулам, пэўна, для індустрыі такое сабе. Можа бы, галера яго ведае добра. Карацей, паводле людзей, знаёмых з унутранай кухняй, адкрыем вось гэты вам артыкул, з унутранай кухняй Sony, з унутранай кухняй PlayStation, кампанія Sony цалкам адмовілася ад планаў выпускаць вялікія адзіночныя гульні, свае эксклюзівы на ПК. Ghost of Yotei толькі PS5, Saras толькі PlayStation 5, Marvel Wolverine, гульня пра Расамаху, можаце здагадацца самі, таксама толькі на 5-й плойцы. Калі ўзгадаць гісторыю, да 2020 года Sony трымалася за свае эксклюзівы як за святыню. Гэта быў іх галоўны аргумент у кансольных войнах. Купі PlayStation, інакш ніяк не пагуляеш ні ў Uncharted, ні ў Last of Us, ні ў якія яшчэ там цудоўныя эксклюзівы ёсць на гэтай платформе. Але ў 2020 годзе нешта клікнула, стукнула, грукнула, і яны пачалі пускаць гульні на Steam. God of War, The Last of Us, Horizon, усё паехала на ПК. Фанаты ПК, зразумела ж, радаваліся. Фанаты кансоляў, магчыма, хмурыліся, не ведаю, а Sony рубіла грошы з абодвух гэтых бакоў. Праблема ў тым, што рабілася гэта як бог на душу пакладзе. Гульня выходзіць на PlayStation 5, і гэта, зразумела ж, добра. Калі выйдзе на ПК, хто яго ведае? Можа праз год, можа праз 3, можа агулам ніколі, а можа пайшоў ты ў дупу, вось калі. Залежыць, зразумела ж, ад таго, што там прысніцца кіраўніцтву Sony.
Пры гэтым Sony яшчэ і патрабавала ствараць аккаунт у PSN, PlayStation Network, каб гуляць у PC-версіі сваіх гульняў. Гэта прыкладна як купіць, не ведаю, піцу, ці што там, смажанку купіць, а потым, каб гэту коробку са смажанкай вам адчыніць, трэба яшчэ зарэгістрыравацца на сайце вытворцы гэтай піцы. Выглядае даволі дзіўна. Вось. І зразумела, яшчэ ж гэта піца можа быць вось такой тэхнічнай якасці, як тое, якім гаўном быў порт The Last of Us на ПК на старце. Варта было, насамрэч, варта будзе расказваць унукам пра тое, наколькі кепска гэта ўсё працавала. І зразумела ж, тут ёсць некалькі фактараў, чаму ж Sony вырашыла агулам адмовіцца ад такой практыкі, ад практыкі дзяліцца сваімі гульнямі класнымі, цудоўнымі з ПК гульцамі. Джейсон Шрайер, чалавек, які агулам і знаёмы з той самай унутранай кухняй Sony, ён сцвярджае, што справа ў грошах. Нібыта першыя ПК-парты прадаваліся добра, гэта гаворка пра Horizon, пра God of War, пра Spider-Man, але апошнія выпускі ўжо не так добра. Шрайер прама піша, што унутры Sony ёсць сумненні, ці акупляецца ўвогуле вось гэтая ўся вакханалія з партаваннем, таму што трэба мець цэлую студыю. У Sony такая ёсць, завецца Nixxes. Яны займаюцца выключна портамі на ПК. Трэба сертыфікаваць, тэставаць, падтрымліваць, выпраўляць багі, нейкія праблемы тэхнічныя. Пры гэтым чалавек, які купіў PlayStation 5, аддае Sony частку з кожнай купленай у краме гульні, якая не належыць Sony. А ПК-геймер такой часткі не аддае. І агулам гэта Sony яшчэ мусіць аддаваць частку свайго даходу з ПК-гульцоў Valve, распрацоўшчыкам Steam. І такім чынам матэматыка нібыта не складваецца. Аўдыторыя ПК-гульняў гэта агулам такія людзі, пэўна, не вельмі прыемныя для кансольных босаў, якія ўжо маюць магутнае, але, зразумела ж, не заўсёды жалеза і прывыклі чакаць. Гэта нашая галоўная супермагчымасць — умець чакаць. Для нас няма дэфіцыта гульняў па даступнай цане, яны заўсёды з намі дзесьці побач. Мы купляем гульні па акцыі праз год ці праз два пасля іх выхаду, а не па поўнай нейкай цане ў дзень выхаду. Бізнес-мадэль Sony, для якой выхад уласнай гульні на уласнай кансолі — гэта падзея сярод усіх уладальнікаў гэтай кансолі. А тут на ПК яна гэта так не працуе. Просто зараз гляджу на гэтыя багі, мне крыху смешна. Па-другое, ёсць страх. Унутры Sony ёсць людзі, якія лічаць, што выпуск эксклюзіваў, сваіх эксклюзіваў на ПК па выніку забівае продажы PlayStation. Логіка, зразумела ж, простая. Навошта купляць PS5 за $500, калі можна пачакаць год ці паўтары і зайграць тое самае на маім ужо набытым кампутары, які ў мяне ёсць, і на халеру мне агулам тады тая PlayStation. Гэта, ў прынцыпе, мая логіка разважання. Трэцяе, і адразу ж там, пэўна, дзесьці побач чацвёртая, гэта наступная кансоль Xbox і раптоўны анонс кансолі ад Valve Steam машыны. Microsoft рыхтуе ўсё ж такі новы Xbox, які паводле чутак будзе па сутнасці Windows камп'ютарам, здольным запускаць ПК-гульні. І зразумела ж, цяжка ўявіць, выходзіць там God of War наступны на ПК, і раптам яго можна запусціць на Xbox. Для некаторых менеджераў Sony гэта, пэўна, параўнальна з тым, як прадаць родную маці ў рабства. Гэта проста немагчыма. А тут яшчэ з'явілася і Steam-машына, з'явіцца Steam-машына ад Valve, якая таксама цэліцца ў аўдыторыю кансольных гульцоў. Тых, хто гуляе за тэлевізарам на канапе, гэта іх аўдыторыя, гэта яны на гэта разлічваюць.
І незразумела, дарэчы, што агулам будзе з Steam машынай. Не вельмі удалы момант, на жаль, яны выбралі для яе выхаду, але Valve ўсё-таки прывязала сябе да 2026 года і абяцае выпусціць Steam машыну, Steam Frame, а таксама Steam контроллер у гэтым годзе, ўсё ж таки да канца гэтага года, нягледзячы на тое, што сама кампанія трошки напалохала ўсіх на мінулых выходных, бо там напісалі ў блогу, што we hope to ship Steam машыну in 2026, то бок мы спадзяемся зарэлізіцца ў 2026 годзе, і вось гэтае спадзяемся ўсіх напалохала. Гэта вам не дакладная выйдзе ў першай палове года, як Valve казалі яшчэ прыкладна месяц таму назад. Гэта ўжо нешта паміж магчыма, і калі сыдуцца якія-небудзь там зоркі. Людзі ў інтэрнэце пачалі рыхтаваць некралогіі для Steam машыны, а потым здарыўся цуд, выйшла прэс-сакратарка Valve і сказала, нічога не змянілася, ўсё будзе, і ў блогу ціхенька выправілі фразу на we will be shipping, тому мы зарэлізім у 2026 годзе. Карацей, менавіта узважыўшы усе вось гэтыя фактары, Sony вырашыла, што пэўна залаты час геймінга кансольнага для іх заканчваецца. Вырашылі вярнуцца да стратэгіі, якая ў іх была, да стратэгіі Nintendo, рабіць эксклюзівы настолькі добрымі, каб людзі куплялі жалеза дзеля таго, каб у іх пагуляць. І гэта сапраўды унікальная стратэгія, якая ніколі не хісталася. Nintendo не выпускае свае гульні нідзе, акрамя сваіх платформаў, і пры гэтым з'яўляецца адной з найбагацейшых гульнявых кампаній у свеце. З аднаго боку, Sony мае поўнае права рабіць эксклюзівы, гэта іх прадукт, іх стратэгія, іх грошы. Microsoft пайшла ў іншы бок, усё адразу на ПК і нават на PlayStation, на Nintendo. Што тычыцца Nintendo, яны агулам ніколі не збочвалі з эксклюзіўнага свайго шляху і пачуваюць сябе выдатна. Это адна з, пэўна, багацейшых гульнявых кампаній у свеце. Адзінага рэцэпту ў гэтай індустрыі няма, але з другога боку ПК-геймеры зноў застаюцца без вось такіх цудоўненькіх добрых багаў, якія зараз вы бачыце на сваіх экранах, без вось гэтага цудоўнага кансольнага геймінгу. І гэта крыху сумна. Мультыплеерныя гульні ад Sony працягнуць выходзіць, на іх яны ўсё яшчэ хочуць зарабляць. Досвед Helldivers 2 прадэманстраваў, што на пекарах можна зарабляць, пэўна, на мультыплееры больш, чым на PlayStation гульцах. Адзіная прычына, як мне падаецца, чаму вось гэты фінансавы выхлап з ПК не быў дастаткова важкім і не задаволіў тых, хто прымае рашэнні ў Sony, ён заключаўся ў тым, што вось гэтыя парты выходзілі праз год ці паўтары пасля таго, як адбыўся кансольны рэліз гульні. Людзі альбо ўжо гулялі ў штосьці іншае актуальнае, альбо проста страчвалі цікаўнасць, ці адкладвалі пакупку яшчэ на год ці два, калі гэта ўсё патаннее. Калі б Sony рабіла выпуск адначасова на абедзвюх платформах, і на PlayStation 5, і на ПК, лічбы маглі быць зусім іншымі. І зразумела ж, невядома, як бы негатыўна, гэта хутчэй за ўсё негатыўна адбілася б на продажах PlayStation 5, невядома наколькі негатыўна, але Sony ніколі гэтага не рабіла, і, відаць, ужо ніколі не будзе гэтага рабіць, і мы ўжо ніколі пра гэта не даведаемся. Такая вось будучня нас чакае без кансольных эксклюзіваў. Ці будуць яны там добрыя, халера яго ведае, ці будзе штосьці, за што захочацца набыць PlayStation 5, каб у гэта пагуляць. Я, пэўна, для сябе пакуль нічога такога не бачу. Нават Marvel Wolverine, гульню пра Расамаху, пакуль што я не ўпэўнены, што мне яно трэба. Я ў другога Чалавека-павука не гуляў і неяк
Не упэўнены, што там надта моцна штосьці зменіцца ад той формулы, за якую апошнім часам узялася Sony. Але калі мы ўжо гаворам пра Sony, калі мы ўжо гаворам пра гульні і эксклюзівы, якія яны вырабляюць, давайце пагаворам пра адную студыю, на якой вось змена гэтага курсу, магчыма, адбілася значна больш балюча, чым проста на нас. Гаворка пра Blue Point Games. Sony зачыніла студыю з 20гадовым паслужным спісам без адзінага камерцыйнага правалу і зрабіла гэта па логіцы, якую нават лагічнай назваць цяжка. Давайте спачатку нагадаем, хто такі агулам Blue Point, бо калі хтосьці трапляе ў залу гульнявой славы праз бакавы ўваход, дык гэта менавіта яны. Гэтыя хлопцы напартавалі першы Titanfall на зусім слабенькі Xbox 360, і гэта, калі вы ведаеце, было насамрэч такім тэхнічным фокусам амаль магічнага ўзроўню. Яны сабралі Metal Gear HD Collection для PlayStation 3, яны акуратна перанеслі трылогію Uncharted з вар'яцкай архітэктуры PlayStation 3 на PlayStation 4, дадаўшы падтрымку 60 кадраў у секунду, а потым яны таксама зрабілі Shadow of the Colossus, ремейк Shadow of the Colossus, той геніяльны меланхалічны ремейк 2018 года, які даводзіў да слёз і захаплення адначасова. Гэта ўсё былі яны. І нарэшце яны зрабілі Demon's Souls у 2020 годзе. Ну, як зрабілі яны, яго зрабілі ремейк гульні, якая выйшла, калі мне памяць мяне не падводзіць, дзесьці ў 2007 годзе, здаецца, штосьці такое. Вось, і гэты Demon's Souls на старце кансолі PlayStation 5, ён насамрэч быў адзіным сапраўдным эксклюзівам на старце продажаў PlayStation 5. Ні адзін з іх праектаў не праваліўся, сярэдні бал на Metacritic каля 89. Зразумела, што большасць там пэўна балаў за арыгінал, але і за тое, якую цудоўную тэхнічную працу яны рабілі, заўсёды адзнакі былі высокімі. Гэта, зразумела ж, спіс з не адной якой-небудзь добрай гульні, вось гэтай Demon's Souls, якую вы бачыце на сваіх экранах, а гэта насамрэч паслядоўная праца, праект за праектам, яны не давалі у сабе сумнявацца. Але у 2021 годзе Sony купіла гэтую студыю, выкупіла яе, студыю з гісторыяй, з рэпутацыяй, з вельмі вузкай, але ідэальна адпрацаванай тэхнічнай спецыялізацыяй. І вось тут пачалося тое, ад чаго насамрэч хочацца прытуліць некалькі рук адразу да свайго твару. Бо першае, што Sony вырашыла даць у работу Blue Point Games, гэта гульня па God of War. MMO гульня па God of War. MMO, паўтараю, для студыі з 60-70 чалавек, якая ніколі ў жыцці агулам не займалася ні гейм-дызайнам з нуля, ні нейкімі сістэмамі гульнявымі, ні канцэпцыяй. Яны рабілі рэмастары і яны рабілі рэмейкі. І рабілі іх бліскуча. І гэта была іх асноўная праца. І зразумела ж, калі ты просіш, наймаеш рэстаўратара, цудоўнага рэстаўратара і просіш, які здольны аднавіць крыж Ефрасіні Полацкай ва ўсё яго велічы і прыгажосці, а потым просіш яго пабудаваць мост праз Нёман, то гэта гучыць як нейкая бязглуздзіца. І некалькі гадоў хлопцы з Blue Point займаліся прататыпамі. У студзені 25-го года, прыкладна праз 4 гады пасля куплі кампаніі Sony, праект скасавалі. Blue Point пачалі шукаць нейкі новы праект, чым бы заняцца, прасілі нешта профільнае, хай сабе той жа рэмайстер Bloodborne, але як ходзяць чуткі, рэмайстер Bloodborne Міядзакі хоча прыкласці да яго руку самастойна, таму нікому не дазваляе займацца гэтым рэмейкам, гэтым рэмайстерам. Дык вось,
Нічога профільнага не знаходзілася, ніякага рэмастера не было на этом самым на радары. Усе ідэі Bluepoint адкідвалі зноў і пакуль студыя вісела вось у такім лімбе паміж праектам без нейкай актыўнай распрацоўкі, Sony убачыла адчыненае акно магчымасцей і вырашыла яго зачыніць, а разам з ім зачыніць і студыю Bluepoint Games. 70 чалавек на вуліцу, частку з іх паспрабуюць уладкаваць у унутраныя студыя Sony, але ўсё адное гэта даволі сумна. Студыя, якая не мела ніводнага камерцыйнага правала за ўсю сваю гісторыю, у індустрыі гэтую навіну успрынялі, зразумела ж, з нейкім шокам, таму што такімі тэхнічна здольнымі кадрамі не прынята раскідвацца вось проста так з нічога, спаліўшы пры гэтым мільёны грошай на пакупку, на іх зарплаты. Дзіўна. Bluepoint былі менавіта тымі людзьмі, якіх Sony магла б выкарыстаць для рэмастараў і рэмейкаў, якія якраз таго контенту, які, пэўна, прымушае людзей купляць PlayStation, але замест гэтага іх запусцілі ў жанр, у якім яны нічога агулам не разумелі. У іх нічога не атрымалася і іх зачынілі, замест таго, каб звольніць таго, хто ім падсунуў гэтую працу над God of War. Без развагаў, без жалю, без сумлення, магчыма, зразумела, гэта толькі магчыма. Тое, чым займаліся Bluepoint Games, яны бралі стары код, яны бралі старыя асеты, паляпшалі тэкстуры, адаптавалі ўсё гэта пад новае жалеза, і гэта менавіта тое, як спадзяюцца ўсе гэтыя сучасныя кіраўнікі, гэта тое, што зараз, як кажуць у кантэксце генератыўных нейрасетак, тое, што можна будзе рабіць не 70 спецыялістаў, а націскам адной кнопачкі зрабі мне прыгожы рэмейк, і нейрасеткі табе ўсё зробяць. Можа, я памыляюся, але ўсё ж такі такое пачуццё, такое адчуванне прысутнічае, што вось так яно і ёсць, на жаль. Па выніку, як бы тое не было, Sony купіла Bluepoint у 2021 годзе, не выпусціла з імі аніводнай гульні і зачыніла. Гэта значыць, яны купілі студыю літаральна, каб яе зачыніць. Вельмі кайфовая стратэгія, хлопцы. Дарагая пакупка дзеля нічога. Сумна быць уласнасцю агулам карпорацыі. Справа ўсяго твайго жыцця можа вось так раптоўна скончыцца праз нейкія кепскія рашэнні, якія нават не ты прымаў, а прымала кіраўніцтва, і дзесьці там вышэй, і агулам, сумна. Калі ёсць такая магчымасць, то пазбягайце і не станоўцеся уласнасцю ніякай карпорацыі. Гэта вось вам мой наказ, моя парада. У 2016 годзе я сядзеў у двухпавярховай кватэры, прыкладна ў 2 кроках ад ГЦ Рыга, і назіраў, як лепшы квейкер Беларусі гуляе ў толькі выйшаўшую тады гульню Overwatch. Сайфер, ён жа Алексей Янушэўскі. Чалавек, які ў 16 гадоў прыехаў андэрдогам, нікому невядомым гульцом на міжнародны чэмпіянат ESVC 2006 у Парыжы, дайшоў да фінала і пачаў сваю легендарную кіберспартыўную кар'еру. А цяпер тады перад маімі вачыма ён разам з яшчэ адным вядомым, але ўжо не беларусам, Кулерам, другім вядомым гульцом з гэтага лору Квейка, і яшчэ 4 хлопцамі яны ладзілі буткэмп у Мінску і будавалі каманду вакол новай гульні Overwatch. Тады здавалася, што ўсё складваецца ідэальна. Overwatch выйшла ў маі 2016 года, і за 2,5 месяцы вакол яе ўжо кіпела такое сапраўднае буйное жыццё. Фанацкія лігі, нейкія аматарскія турніры, міжнародныя буткэмпы, і ўсё гэта расло само па сабе, проста знізу, як і было ў свой час з
Counter-Strike ці той жа дотай. Я тады рабіў рэпартаж пра маладую арганізацыю Anax, беларуска-расійска-брытанскі састаў, які сабраўся тады ў Мінску, бо тут жылі двое з гульцоў. Ну як тут? У Мінску жылі двое з гульцоў, а аренда была на той час таннейшая, чым дзесьці яшчэ побач у суседніх сталіцах. Anax стварыў такі чалавек, які завецца Лекс, Алексей Калеснікаў, таксама вядомы па Counter-Strike 1.6, адзін з заснавальнікаў кіберспартыўнай каманды Virtus.pro. Ён адразу паставіў усё па-даросламу, там быў іх і менеджер, і трэнер, і спартыўны псіхолог, і зразумела, што у іх там быў свой сапраўдны буткэмп. Усе гульцы, зразумела ж, таксама на зарплаце. Такая сур'ёзная арганізацыя для, як здавалася, сур'ёзнай гульні. Галоўнымі зоркамі там былі двое. Гэта Сайфер, Алексей Янушэўскі, беларус, якога добра ведаюць на міжнародным узроўні, дзякуючы Quake'у, які выйграў дзясяткі кубкаў Asus Open, перамог на QuakeCon у Амерыцы, гады правёў у вядомай кіберспартыўнай арганізацыі Fnatic. Як і Кулер, ён апынуўся на такім раздарожжы. Калі Quake згубіў свой топавы статус, Overwatch аказалася для яго можа стаць новым шансам. Прызы тады ўжо былі такія цікавыя. У Германіі каля 100 000 баксаў турнір, 300 000 у Штатах за гульню, якой усяго 2,5 месяцы ад нараджэння. Зусім не слаба. Трэнер Anax, мінчанін Кіпер, зараз мы яго тут знойдзем, вось гэты чалавек. Ён прама казаў, што Blizzard зробяць гэта з размахам і не дадуць гульні прапасці. Сайфер з Кулерам б'юць у той час Reunited і Rogue, першую і чацвёртую каманды Еўропы. У Мінску пахне буткэмпам, шавухай на манетачцы і, як здавалася, вялікім кіберспартыўным будучым. Ну і як гэта ўсё скончылася, вы хутчэй за ўсё ведаеце ці прынамсі чулі. У 2017 годзе Blizzard вырашылі, што гэты арганічны кіберспорт не тое, каб ім асабліва патрэбны. Яны захацелі зрабіць штосьці сваё, адзінае і правільна. І такім чынам з'явілася Overwatch Ліга. Гэта такі кіберспорт лізінг, дзе каманды, франшызы куплялі слоты для удзелу у лізе за дзясяткі мільёнаў долараў. І прадстаўлялі нібыта нейкія гарады. Лондон, Шанхай, Нью-Йорк. Усе фанацкія лігі і аматарскія турніры вельмі хутка заглохлі. Увага, рэсурсы і ўся інфраструктура ўсё пайшло на вось гэту афіцыйную лігу ад Blizzard. Але паводле слоў Джефа Каплана, аднаго з бацькоў-заснавальнікаў Overwatch, які нядаўна ўпершыню адкрыта распавёў пра гэты перыяд у інтэрв'ю знанаму падкастэру Лексу Фридману, на этапе яшчэ продажу слотаў інвестарам хтосьці ў Activision абяцаў, што Overwatch Ліга будзе найпапулярнейшай нават за NFL, нацыянальную футбольную лігу Амерыкі. Самы папулярны відовішчны спорт у Амерыцы з мільярднымі кантрактамі. Быццам хтосьці паглядзеў на Overwatch, паглядзеў на NFL і падумаў, ды гэта ж проста тое самае, толькі на камп'ютарах. Мільярдэры купілі каманды, абяцанні ўсім параздавалі, а той арганічнай экасістэмы, што расла знізу, яна ўжо ад узроўня гульцоў, ёй ужо было наканавана ціха памерці. А далей, як гэта звычайна бывае, за ўсё аддувацца прыйшлося распрацоўшчыкам. Фічы для лігі, тая інтэграцыя з твічом, каментатарскія камеры, скіны ў выглядзе формы каманд пачалі жраць рэсурсы. Тыя самыя рэсурсы, якія мусілі ісці на новых герояў, на нейкія новыя карты, новыя падзеі, на той жа Overwatch 2. І замест таго, каб, як і казаў Джеф Каплан, вы не працуеце над новымі нейкімі івентамі ў свеце Overwatch, вы не сканцэнтраваныя на Overwatch 2, вы проста трымаеце галаву над вадой і спрабуеце не захлынуцца ў гэтай вадзе, проста выплысці. Апошняй кропляй для Каплана стала сустрэча з CFO, гэта такі галоўны фінансавы дырэктар кампаніі. Ён назваў лічбу, якую Overwatch мусіў зарабіць у 2020 годзе і дадаў, калі ты не заробіш гэтыя грошы,
тысячы людзей страцяць работу, і гэта будзе на тваім сумленні. Канкрэтных лічбаў Каплан не называе, колькі яму там давялі, але таму што ён падпісаў пагадненне, зразумела ж, аб неразгалошванні, але відаць сам факт такога ультыматума гаворыць сам за сябе. Каплан думаў, што выйдзе на пенсію з Blizzard, таму што шмат часу прысвяціў гэтай кампаніі, а замест гэтага ён сышоў у красавіку 2021 года. І вось у чым іронія. Overwatch ліга, якая мусіла стаць NFL для кіберспорту, зачынілася ў 2024 годзе. Тая арганічная экасістэма, якую яна задушыла, фанацкія лігі, аматарскія турніры, міжнародныя буткэмпы ў Мінску, яно ўжо не вернецца. А Overwatch 2 выйшаў і атрымаў такую неадназначную рэакцыю і зараз перайменаваны назад у проста Overwatch. Такая вось сумная казка пра злую карпорацыю і добрага распрацоўшчыка. Фінансавая логіка, квартальныя паказчыкі, там хуткі рост, усякія гэтыя ROI, KPI можа знішчыць менавіта тое, на чым трымалася гульня. У Counter-Strike ніхто не забараняў фанацкія турніры ці турніры пад эгідай нейкіх іншых арганізатараў. У Dota 2 таксама ім нават спрыялі, і менавіта таму іх экасістэма жыве да гэтага дня і прыносіць Valve значныя грошы. А сквапная Activision Blizzard вырашыла ўсё падмяць пад сябе і па выніку атрымала толькі страты на мёртванароджанай ідэі цэнтралізацыі ўсяго вакол сябе і адразу такога дарослага ўзроўня з дзесяткамі мільярдаў долараў інвестыцый і слотамі ў сваёй лізе. Даволі сумна. Overwatch я любіў, я ў яго гуляў некаторы час, і мне нават падабалася глядзець гэтыя фанацкія турніры. Зразумела ж, калі ўсё стала такім больш сур'ёзным, то яно страціла нейкі свой дух, і ты ўжо не мог заўзець за тых рабят з Беларусі, якія у Overwatch гэты гулялі і ў якіх былі шансы чагосьці там дамагчыся на міжнароднай арэне. Вось такая сумная гісторыя, якую расказаў Джеф Каплан у інтэрв'ю Лексу Фрыдману.